У гонар 80-годдзя вялікай перамогі гучыць лірыка-патрыятычная замалёўка «Салдат вайны» Галіны Сташкевіч, пісьменніка і кіраўніка народнага літаратурна-музычнага калектыву «Крылы» цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы горада Новаполацка. І прыйшоў салдат з вайны, боты на ім, галіфэ на ім, гімнасцёрка на ім, а на гімнасцёрцы, як она толькі ўтрымліваць магла ва ўсе грудзі ордэны і медалі, узнагарод і не злічыць. Стомлены салдат доўгі шлях прайшоў праз усю вайну, але радасці няма канца. І маці пасівелую можа да грудзей прытуліць, і жонку маладую паабдымаць, і дзяцей, праўда, яшчэ ненароджаных аблашчыць. У хуткім часе сын першынец нарадзіўся, за ім яшчэ дзеці пайшлі. Кожны год на парадзе перамогі ідзе салдат, боты на ім, галіфэ на ім, гімнасцёрка на ім, а на гімнасцёрцы як она толькі ўтрымлівала ва ўсе грудзі баявыя ордэны і медалі. Для юбілейных узнагарод ужо і месца няма. І ідзе салдат, горда галаву нясе, роўна спіну трымае, каб грудзі свае не апусціць пад цяжарам ордэнаў медалёў, таму што кожны ордэн і кожная медаль суровыя і мужныя выпрабаванні вайны. І прыходзіць з пераможнага парада салдат, беражліва здымае гімнасцёрку з баявымі ўзнагародамі, і боты, і галіфэ, захоўвае да наступнага свята перамогі. Праз гады глядзіць салдат, і боты знасіліся, і галіфэ працерлася, і гімнасцёрка прадзіравілася. Сын вырас, у салдаты пайшоў, афіцэрам стаў, і прынёс камандзір палка салдату вайны свой парадны мундзір і боты новыя, а афіцэрскі кіцель сына ўжо ўпрыгожаны баявымі ўзнагародамі бацькі. Праслязіўся салдат, абняў сына салдат, і апрануўся ва ўсё новае салдат, і пайшоў на святочны парад, а яму і кажуць: «Гэй, салдат, ты чаму ў афіцэрскім адзенні?» «Я салдат вайны, а ўручыў мне свой убор камандзір палка, таму што мой сын народжаны ў 46-м годзе». І з года ў год ішоў у страі салдат вайны на парадзе перамогі, але прыйшоў той горкі час, калі парад ужо праходзіў без салдата і без сына яго афіцэра. Якое шчасце, што мы жывем пад мірным небам Беларусі, у прыгожым, велічным, сонечным, жывапісным, святочным, працоўным горадзе Новаполацку. У аўтарскім выкананні Галіны Сташкевіч прагучала замалёўка «Салдат вайны». Нізкі паклон і вялікая удзячнасць усім.